За магутнае абсталяванне рычыцкі міжраённы механізаваны атрад называюць жалезным легіёнам, а яшчэ за каштоўны кадравы рэсурс. Людзі і тэхніка не падводзяць у самых экстрэмальных сітуацыях. Узаемадзеянне з гаспадаркамі эфектыўнае. У гэтым аграсезоне дапамога тэхнікай і механізатарамі спатрэбілася прадпрыемству Дземяхоўскае. Год выдаўся багатым ураджаем збожжавых і кукурузы, гаспадарка задаволеная. На зялёную масу прыбіралі да 500 цэнтнераў з гектара. У самыя складаныя дні дапамог мехатрад. Алексей Бука да частых камандзіровак у суседнія раёны прывык і ганарыцца, што ён частка прафесійнай каманды са знакам якасці. Механізаваны атрад не толькі дапамагае аграрыям, але яшчэ і вырошчвае перспектыўныя сельгаскультуры на арандаваных плошчах. У Гомельскай вобласці вытворцы сельскагаспадарчай прадукцыі ацанілі своечасовасць стварэння механізаваных атрадаў. За аператыўнасць і гаспадарскі падыход да справы іх ужо называюць незаменнымі падраздзяленнямі аграсферы. Дмітрый Котаў, Ганна Кустачова пры падтрымцы першага інфармацыйнага.